Навум Гальпяровіч. Сон. Мне сніўся сон. Мяне не разумелі. Я гаварыў, а словы, быццам град, па тварах і вачах людзей звінелі і да мяне вярталіся назад. Я гаварыў: адрына, вёска, дзіва. Я гаварыў: каханне, слодыч, спеў. А голасу ахрыплага і дзікага ніхто не чуў, ніхто не разумеў. Муры маўчалі грозна і сурова. І ў роспачнасці гэтай нематы падумаў я: калі не трэба мовы, каму патрэбны гэты свет? І ты, і я да нейкай бездані памкнуўся і ўбачыў цемру і свой блізкі скон. Апошні крок, ды раптам я прачнуўся. Такі вось сон, такі трывожны сон.